Працягваем выпуск. Ад бліжэйшых планаў да перспектыўных. У Гомелі хутка з'явіцца парк сямейных дрэў, а праз некалькі гадоў новы мікрараён, бадай што ў самым цэнтры. Горад расце, развіваецца і становіцца больш утульным. Марына Джалая разам са спецыялістамі наведала пляцоўкі, якія ператворацца ў сапраўдныя сады, а таксама пабывала на месцы будучай жылой забудовы. Наша здымачная брыгада разам са старшынёй Гомельскага абласнога камітэта прыродных рэсурсаў аховы навакольнага асяроддзя Андрэем Сушэвічам на месцы будучага парку сямейных дрэў. Першыя саджанцы ў раёне возера Бурае балота з'явяцца 19 красавіка. Канцэпцыю зялёнай зоны падрыхтавалі студэнты Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту. У першы дзень высадзяць каля паўсотні дрэў. Удзел у акцыі прымуць у тым ліку і маладыя сем'і. Дарэчы, вось з гэтай тэрыторыі агульнымі намаганнямі вывезлі каля 3 тон смецця. Ініцыятыва праекта належыць Беларускаму рэспубліканскаму саюзу моладзі. Самай першай падзеяй заснавання парку стане закладка памятнага каменя. Памятны камень будзе ўстаноўлен практычна ў том месцы, на котором мы сейчас с вами стаім. Да, покажыце, пожалуйста. Абсолютно верно. Вот здесь это будет обустроено, значит, местом, на котором будет заложен памятный камень. А что будет написано, выбито, что будет на камне? Ну, значит, здесь пока еще не определились, какое название в конечном итоге получит этот парк. Пока предварительно рабочее название – это парк семейных деревьев. Значит, ну и, конечно, будут произведены не только камень установлен, но и будет заложена первая аллея. У далейшым з'явяцца іншыя алеі, напрыклад, прысвечаныя разнастайным сямейным юбілейным датам альбо нараджэнню дзіцяці. Дарэчы, шчаслівая сям'я заўсёды асацыіруецца з утульнасцю, гасціннасцю, хатняй цеплынёй. А для гэтага трэба, каб людзі мелі магчымасць будаваць уласнае жыллё. Вось тут, напрыклад, у бліжэйшыя гады з'явіцца новы мікрараён. Ён пакуль не мае назвы. Вядома толькі, што складаць яго будуць каля 20 шматпавярховак. Пустэчы за маёй спіной забудуюць, дамы з'явяцца на тэрыторыі ад яру да чыгункі. Гэта будзе цэлы жылы комплекс з неабходнай сацыяльнай інфраструктурай. Дарэчы, участак Бурага балота ў план забудоўлі не трапляе, як і крынічка, якая знаходзіцца побач. Пабудуюць новы мікрараён побач з вуліцай Юбілейнай згодна генплану развіцця Гомеля, які некалькі гадоў таму адкарэкціравалі. Зразумела, такая тэрыторыя патрабуе вялікай падрыхтоўчай работы, для чаго неабходны сур'ёзныя фінансавыя сродкі. Што касаецца вопросаў па поводу плохіх грунтоў, либо каких-то там ещё, скажам так, оснований, да, что здания не могут быть построены на том месте, будет проводиться дополнительная работа, проект застройки микрорайонов, в котором будет определено, какие необходимо выполнить мероприятия для того, чтобы здания эти были построены, то есть чтобы они была обеспечена и несущая способность, и их полноценное нормальное функционирование. Поэтому эти вопросы будут, конечно же, уточняться. Просто так никто дом не построит на болоте или как там на плохом грунте. Дакладная дата пачатку будаўніцтва мікрараёна пакуль не вызначана, але тое, што замест пустэчы вырастуць дамы, сумненняў не выклікае. Акрамя высотак, планам прадугледжана з'яўленне тут некалькіх аб'ектаў грамадскага харчавання, крамаў, зон адпачынку, дзіцячага садка. Марына Джалая, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія Гомель.